Номенклатурные разборки у Могилеве, белорус-шпион у Польши, сумный рекорд Эдуарда Бабарыки. Гэта наша Нива и головные новины 4 студеня. Трагикомедия у Могилеве. Мэр супраць даишника. Два лукашенковские чиновники не разобрались, кто из них больше головный. Ну и почался цирк. Гаворка идея про нового старшиню Могилевского гарвыканкама Александра Студнева. Яго Лукашенко призначил на посаду 3 кастрычника 22 года. До того Студнев был на аналогичной посаде у Бобруйску. Інший удельник истории – подполковник милиции Виктор Рачанков. Ён – начальник ДАИ Могилевской области. Ранее милициянт кировал даишниками Минской области. А у Могилев его призначили летом 2020-го. На той момент у Могилеве не было начальника ДАИ, бо попередний заучасно помер. У новым для себе городе Рачанков прослужил больше за Студнева. И вось, как поведомляют крыницы нашей Нивы, после призначения нового мэра Рачанков захотел познакомиться с ним особисто. Ён приехал у гарвыканкам, але был непрыгожа отшиты. Кажуть, что Рачанков поспробовал сустреться со старшинем гарвыканкама без попередження, и его не приняли. Замест приему ён отримал рекомендацию тримать субординацию. Мауляв, треба записываться на прием загадзя, а не приходить по своим жаданні. При гэтым формально Рачанков не подпарадковывается кіраўніку города. Дык что было далей? Вось что рассказывают крыніцы нашей Нивы. На наступный день неподалек от выканкама стоял экипаж ДАИ, які спынил машину нового мэра. На пытанне, ці ведаеце вы, каго спыняеце, инспектор отказывал нешта кшталту «ведаю, таму і спыняю». Пасля принизливых процедур проверки документов Студневу выписали штраф за тонировку шкла и примусили отдирать тонировку просто на месцы. Вось такие разборки. Імаверна, пасля гэтага два представники лукашенковской системы усё ж поговорили. Сябры, мы адмыслова адмаўляемся ад надакучлівай рэкламы ў наших відэа, каб нічога не перашкаджала вам глядзець навіны. Мы працуем для вас и дякуючи вам, нашим гледачам. Таму, калі ласка, падтрымайте нас на Патреоне. Пераходьте вось по гэтаму QR-коду ці па спасылцы под відео. Любая, нават самая мінімальная падтрымка дапамагае нам рабіць новыя выпускі. У Польшы будут судзіць беларуса и расіяніна. Вінавацяць их у шпіянажы. Сцвярджаецца, что мужчыны супрацоўнічалі з расійскай разведкай тягам 5 гадоў. Яны збіралі інфармацыю аб польскіх вайсковых аб'ектах, якія маюць крытычна важнае абароннае значэнне. Таксама перадавалі звесткі аб баяздольнасці, маральным стане і функцыянаванні падраздзяленняў гэтых аб'ектаў. Здабывалі інфармацыю і пра ахову ўсходняй мяжы ад нелегальных мігрантаў. Абодва фігуранта знаходзіліся на тэрыторыі Польшчы на законных падставах. Беларус спачатку вучыўся ў адным з беластоцкіх ВНУ, а затым уладкаваўся на працу па арганізацыі парашутнай падрыхтоўкі. Такім чынам, ён наладзіў кантакты, якія выкарыстаў для шпіянажу на карысць расійскай выведкі. Другі абвінавачаны, расіянін, шпіёніў пад выглядам правядзення культурных мерапрыемстваў і турызму. Цяпер мужчыны пад вартай, ім пагражае 10 гадоў турмы. Украінскі вайсковы эксперт Олег Жданаў кажа, што Беларусь рыхтуецца да вайны. Пра гэта Жданаў расказаў каналу Белсат. На яго думку, войскі рыхтуюцца, але прыкмет таго, што беларусы нападуць, пакуль няма. То, што Беларусь готовіцца к вайне, тут не вызывает никаких сомнений. Но вопрос вступления в войну – это не военный вопрос, это политический вопрос. Поэтому на сегодняшний день мы не видим, что да, войска готовятся. Да, мы знаем, что проводились мероприятия по проверке работоспособности мобилизационной системы. Правда, без призыва, только с разносом повесток и отмечанием в военкомате. Но, с другой стороны, мы не видим формирования ударных группировок, которые могли бы представлять собой ту силу, которая попыталась бы прорвать, допустим, нашу государственную границу. Так само Жданов оценил колькость российских войсков у Беларуси. По его словах, агулам их теперь 20 тысяч человек. Палова мобилизованные, яких рыхтуют на белорусских полигонах.
Мы знаем, что их около 20 тысяч на территории Белоруссии. 10 тысяч плюс-минус находятся на полигоне и занимаются боевой подготовкой. Их там пытаются из мобилизованных превратить в солдат, военнослужащих. Вот. А еще 10 тысяч, порядка 10 тысяч, разбросаны по разным объектам в Беларуси. С 1 студзеня у Беларуси зрабілі абавязковымі медабследаванні. Цяпер гэта абавязкова для ўсіх. Ад дзяцей да пажылых людзей. Незалежна ад наяўнасці або адсутнасці захворванняў, у тым ліку хранічных. Паводле інструкцыі, на праходжанне медабследавання даецца адзін дзень. На працы вам мусяць прадаставіць выходны, які аплаціць працадаўца. Займацца медаглядам будуць лекары па месцы жыхарства. Пасля выдадуць заключэнне, што пацыент прайшоў дыспансерызацыю і знаходзіўся ў гэты дзень у паліклініцы. На сяле, дзе дактароў менш, будуць выкарыстоўваць мабільныя медыцынскія комплексы. Сумны рэкорд. Эдуард Бабарыка, сын банкіра Віктара Бабарыкі, знаходзіцца ў СІЗА 2,5 гады. Эдуарда затрымалі разам з бацькам 18 чэрвеня 2020 года, калі яны неслі ў выбарчую камісію подпісы. Затым выставілі абвінавачванні. Віктара Бабарыку абвінавацілі ў адмыванні грошай і хабары. Улетку 21 года асудзілі на 14 гадоў калоніі. Эдуарду спачатку прад'явілі ўхіленне ад сплаты падаткаў. Пазней дадалі артыкулы аб распальванні варожасці і арганізацыі масавых беспарадкаў. Хаця, калі пачаліся пратэсты, Эдуард даўно быў за кратамі. Цяпер яму пагражае 20 гадоў калоніі, але дата суда не вызначаная і па сёння. Дэталі справы невядомыя, бо адвакаты пад падпіскай аб неразгалошыванні. На волю даходзяць толькі некаторыя побытавыя дэталі. Вядома, што ў камеры Эдуард займаецца ёгай, вучыць англійскую мову і спрабуе маляваць. Да зняволення Эдуард займаўся краўдфандынгавымі платформамі «Мола-мола» і «Улей», але падтрымаў рашэнне бацькі ісці ў прэзідэнты і цяпер стаў закладнікам. У беларускай культуры працягваюцца зачысткі. З нацыянальнага тэатра оперы і балета звольнілі ўжо 4-го дырыжора. Гэта маэстра Алег Лясун. Паведамляе портал «Реформ.бай». Лясун працаваў у оперным тэатры з 99 года. У яго рэпертуары 23 оперы і 13 балетаў. Гэта ўжо 4-е звальненне дырыжора з опернага тэатра з 2020 года. Да гэтага з калектыву давялося сысці Вячаславу Чарнуху-Волічу, Андрэю Галанаву і Івану Касякіну. Звальненне ўсіх іх звязана з грамадзянскай пазіцыяй, якую яны выказвалі ў 2020 годзе. Палітвязень Александр Фядута трапіў у турэмную бальніцу. Амаль адразу пасля пераводу ў магілёўскую калонію Фядуту шпіталізавалі. У яго абвастрыліся праблемы з сэрцам, пачаліся ацёкі. Цяпер ён пад кропельніцамі. Нагадаем, публіцыст і палітолог Фядута атрымаў 10 гадоў зняволення па справе змоўшчыкаў. Яго разам з Юрасём Зянковічам і Рыгорам Кастусёвым звінавацілі ў спробе зрынуць дыктатуру Александра Лукашэнкі. Вось такія навіны. Дзякуй, што былі з намі. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі, выказвайцеся ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да заўтра!